Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Пры матчы гараджанак у запасе абыванні перад еўракубкамі. Тут была і сустрэча з зоркай БДУ нядаўняя у 22. Што тычыцца далейшых планаў гараджанак, то у чэмпіянаце таксама садзіцеся утульна. Несенка каля мяча. Ляціць мяч у брамніцкую, спрабуе там Кацярына Міклашевіч. Гуляюць у нас суседкі, другое і трэцяе месцы, але ж што цікава, тое, невялікая колькасць небяспечных момантаў, падача ў штрафную, удар па варотах і залятае мяч. Дакладна ў сетку 1-0 становіцца лік на карысць Мінска. Толькі мы казалі, што небяспечных момантаў, у прынцыпе, не хапае. Так, Мінск і адкрывае лік у сустрэчы прыкладна першым ударам у створ. Вось так вось 1-0 становіцца лік, і калі не памыляюсь, там Валерыю Белую мы надалі за гэтым супрацьстаяннем. Зноў жа даюць Мінску валоданне. Яшчэ адзін эпізод узнікае, удар па варотах, але ж ратуе сваю каманду Елізавета. Што тычыцца, дарэчы, Лігі чэмпіёнаў, пра якую мы многа казалі на пачатку нашай сустрэчы, то Мінск у шляху ліг, скажам, пасля гэтага удара Конак мяч у рукі забірае. Мінска вось так хутка перапраўляць мяч у штрафную. І далёкі удар ад Валерыі Белай. Елізавета Конак ляціць за мячом, кранаецца яго пераможца супрацьстаяння Ференцвараш і Расінг Люксембург. А ў нас тым часам 2-0, памылка Елізаветы Конак пасля вось гэтага стандарта, і адпраўляе Мінск мяч у вароты. Не здолела галкіпер футбольнага клуба Віцебск сваю каманду выратаваць. 2 з 2 у нас на стандартах ад Віцебска. І будзем глядзець, хто ж там у нас нанёс гэты самы дакладны удар. Мінск гэтую каманду добра ведае, калісьці прадстаўніцы. Падача ад Віцебска, але ж вылятае там вышэй за ўсіх на Лугія і выбівае мяч, падзяляюць менавіта стандартам. Падача ў штрафную, Конак зараз беспамылкова мяч выбівае. Даволі ўпэўнена ў Віцебска. 2-0, 37-я хвіліна. У нас з вамі ідзе, становіцца лік 3-0. Міраслава Зубко свой шанец рэалізуе, выходзіць сам-насам з Елізаветай Конак і забівае. Все ж таки рэалізуе Мінск і моманты з гульні, хаця былі з гэтым праблемы, но але 37-я хвіліна. Праблемы ўзнікаюць зараз у каманды з Віцебска. Удар па варотах і 4-0. Беспамылкова прабівае Шамірах на Луіга. На Луге, выбачаюся, і гэта є трэці гол за футбольны клуб Мінск. Забівала яна дагэтуль за Дняпро, тады адзначылася яна 3 галамі. Зноў жа валоданне вяртаецца да футбольнага клуба Мінск. Перадача ў бок Валюк. Вікторыя выходзіць сам-насам з галкіперам, але Елізавета поўначы Беларусі. Но у нас яшчэ адна атака Мінска. Перадача на Міраславу Зубко. Удар па варотах Конак. Лінгвістычная спрэчачка ў нас засталася. І тым часам Віцебск у сваёй атацы як пакатацца на чымсьці яшчэ цікавым. Но у нас тым часам Мінск у сваёй атацы. У штрафной мяч, але не даходзіць справа да удара. І што надалі удар здалёк, але ж часы былі, бо стадыён Тарпеда, які з'яўляецца трэніровачнай базай гараджан, зусім не падыходзіць да гульні ў футбол, там трэба многа чаго зрабіць. Тым часам падача, Конак ледзь не памыляецца, але менавіта такое пакрыццё на той арэне. Дзяўчаты таксама гуляюць на натуральным пакрыцці. Улетку падача.
Даволі роўныя каманды. Мінск у сваёй атацы. Конак прайшлі. Удар па воротах і мяч са знешняга боку сеткі трапляе. Падвойная футбалістка Мінска у пусты кут ворот. Нічога-то мы і не пабачылі. У гэтым тайме нумар 2. Вось Валерыя Белая прабівае здалёк. Лізавета Конак. Валюк цягне мяч на ударную пазіцыю. Магла бы прабіваць, але дае перадачу. Спроба прастрэла, але праходзіць мяч на Валюк. Вікторыя з мячом. Ёсць магчымасць для яе прабіць удар па воротах, але зноў жа міма, зноў жа спроба ў гэты левы. 26-го тура, то там Віцебск чакае супрацьстаяння з Гомелем. Яно адбудзецца аж на 20 верасня. Будзе у нас там таксама невялічкая паўза ў чэмпіянаце, у якой у галоўным турніры Еўропы. Тым часам Віцебск у сваёй атацы можа зараз нешта атрымацца. Міклашевіч адбівае мяч. Нядаўна адносна у верасні 24-го года адбылася гэтая сустрэча. Тым часам Мінск стварае эпізод. Конак памыляецца на вынасе. Хотарова прабівае вышэй. І на гэтым усё. Ну а пакуль кажу вам да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.